Ці задумваўся ты калі-небудзь, як буйныя інвестары здольныя назапашваць багацце і паспех, часта не кажучы ні слова? Вось так Уоррен Баффет майстар у гэтай справе. У гэтым відэа мы разгледзім прынцыпы, якія ён ужывае ў сваім фінансавым жыцці і як ты таксама можаш прыняць гэтыя ўрокі. І самае лепшае, ты атрымаеш сапраўдную фінансавую граматнасць бясплатна тут і цяпер. Не ўпусці шанец змяніць сваё уяўленне пра грошы і дабрабыт. Гэтыя людзі мелі адну агульную рыса. Яны прызнавалі, што ў іх ёсць нешта ўнутры. Яны ведалі, што могуць быць нечым большым, чым там, дзе знаходзіліся. Яны былі гатавыя аддаць свой час і энергію на самаўдасканаленне. Тое, што ты сапраўды можаш зрабіць з большымі навыкамі, проста выдатна. Але размаўляючы пра гэта, ты калі-небудзь чуў, што каб дасягнуць багацця і дабрабыту, трэба візуалізаваць і сцвярджаць гэтае жаданне, пакуль яно не стане магутнай сілай, здольнай прыцягнуць яшчэ больш багацця. Дык вось, пакінь каментар зараз жа. Я хачу быць багатым. Так, гэта проста, трэба толькі напісаць «Я хачу быць багатым» у каментарыях. Гэты ўчынак паказвае, што ты сапраўды імкнешся пайсці шляхам багацця. Таму я хацеў бы падзяліцца некалькімі кароткімі гісторыямі. І, магчыма, мы зможам зрабіць з іх некаторыя высновы. Хацелася б распавесці пра дзвюх жанчын, якія прадалі свае бізнесы кампаніі Berkshire Hathaway, на самой справе мне, за шмат мільёнаў долараў. Абедзве пачыналі з $2500, выпадкова з аднолькавай сумай. Гэта было ўсё, што ў іх было ў свеце. І адна з іх была жанчына, якая прыехала ў Сіэтл у 1917 годзе. Яна не казала ні слова па-англійску, на яе шыі вісела бірка, якая казала «Форт Додж, Айова». Чырвоны крыж даставіў яе ў Форт Додж, дзе яна сустрэлася са сваім мужам, які прыбыў у краіну за некалькі гадоў да гэтага. І яна пражыла ў Форт Доджы 2 гады, і, як сама казала, адчувала сябе дурачкай. Яна не магла вывучыць мову, не магла вывучыць ні аднага слова. Таму Яна і яе муж вырашылі пераехаць у Омаху. Яны прыехалі ў Омаху ў 1919 годзе, дзе Яна знайшла невялікую супольнасць рускіх яўрэяў. Такім чынам, Яна пачала адчуваць сябе больш утульна, і потым, калі яе старэйшая дачка пайшла ў школу, Яна вярталася дадому, гэтая дачка на імя Фрэнсіс, і вучыла маці тым словам, якія вучыла ў школе ў гэты дзень. Гэтая жанчына Роза Блюмкін прайшла 20 гадоў, збіраючы грошы, спачатку прывазячы сваіх братоў, затым маці і бацьку па $50 за раз. Яна прадавала ўжытую вапратку, каб дасягнуць гэтага. У яе нарадзілася 4 дзяцей у гэты перыяд. І ў 1937 годзе, пасля 20 гадоў, Яна назапасіла $2500. Яна паехала ў Чикага і купіла ўсё, што магла, у мэблі. Яе марай заўсёды была адкрыць краму мэблі. І гэтая жанчына, якая ніколі не хадзіла ў школу ні аднага дня ў сваім жыцці, з $2500, але з тым самым духам, які ёсць у людзей у гэтай зале, мела мару і працавала над яе ажыццяўленым, пабудавала бізнес, які прадала мне ў 1983 годзе прыкладна за $60 мільёнаў, і які ў мінулым годзе ажыццявіў абарот у $1 500 мільёнаў. 4-е пакаленне працуе ў гэтым бізнесе. Гэтая жанчына, Роза Блюмкін, працавала на мяне да 103 гадоў. І тады я не кажу, што Яна выйшла на пенсію, і Яна памерла на наступны год, што служыць урокам для ўсіх кіраўнікоў Berkshire, што заўчасны выхад на пенсію, ведаецца, не ёсць нічога. Ты не можаш прадбачыць, што здарыцца. А спадарыня Б з $2500 дадатковы факт пра яе. Яна не ўмела чытаць і пісаць і увайшла ў бізнес мэблі. Яна не прынесла нічога асаблівага мэблі, але прынесла рашучасць дасягнуць паспеху. Яна ведала,
што можа працаваць больш, чым хто-небудзь іншы. Яна ведала, што клапаціцца пра сваіх кліентаў. Яна працавала з вельмі нізкімі прыбытковымі маржамі, але пабудавала гэты неверагодны бізнес. Давай ператворым твой дзень у нешта неверагоднае і дапаможам табе дасягнуць усяго твайго патэнцыялу. Мільярдер Уоррен Бафет пакінуў усю аўдыторыю без слоў. Калі вырашыў бясплатна навучыць усім сваім ведам. Калі ты ўжыеш на практыцы ўсяго 3% таго, што давыдаешся тут, ты ўжо зможаш стаць мільянерам, нават калі зараз не маеш грошай у кішэні. Табе трэба будзе толькі слухаць яго уважліва, таму вазьмі свой нататнік і ручку і запішы ўсё, што гэты мільярдэр мае цябе навучыць, каб ты стаў багатым. Гатовы зрабіць розніцу ў сваім жыцці і жыцці сваёй сям'і. Тады праяві сваю адданасць і напішы ў каментарыях «Я буду багатым». Паўтары гэта «Я буду багатым». Калі я убачу твой каментар, я адрэагую сэрцам, як знак таго, што ты на правільным шляху. Тваё імкненне да ведаў ужо паказвае, што ты асаблівы чалавек. Я бачу яшчэ адну жанчыну, якая зрабіла нешта падобнае са сваімі 2500 доларамі. Я заплаціў ёй сотні мільёнаў долараў за яе бізнес. Таму вырашыў пайсці наўпрост да крыніцы і знайсці гэтых людзей загадзя, каб вы не шукалі мяне за сотні мільёнаў долараў. Я хацеў бы далучыцца да вас нашмат раней. Таму я пайшоў за гэтай групай. І сёння хачу расказаць пра яшчэ аднаго невялікага прадпрымальніка. Я пайшоў купіць яго бізнес, і ён мяне адмовіў, што было вельмі мудрым. Але гэта быў чалавек, які нарадзіўся каля 8 гадоў раней за мяне. Ён нарадзіўся ў 1092 годзе. Назавем яго Джек. Ён жыў на сярэднім захадзе. Быў добрым спартоўцам, не вельмі любіў школу. Раскажу табе адну рэч на пачатку гісторыі. Можа быць, ты здагадаешся, хто быў гэты чалавек. Кампанія, якую ён пабудаваў, наймае больш выпускнікоў універсітэтаў кожны год, чым любая іншая кампанія ў Злучаных Штатах. І гэты чалавек, які быў прызначаны для Гэтага, але не ведаў Гэтага, Джек пайшоў у каледж на 1 год, а патым кінуў. Ён сапраўды не быў так зацікаўлены ў шкале, і год, калі ён кінуў, быў 1091. Калі Злучаныя Штаты былі атакаваныя, ён адправіўся на станцыю прызыву ў ваенна-паветраную сілу арміі. Добраахвотна запісаўся, але быў адхілены з-за сваёй алергічнай рыніту. Тады ён пайшоў у вайскова-марскі флот і зноў добраахвотна запісаўся і быў прыняты. Яго паставілі на авіяносец. Ён пілатаваў невялікія самалёты падчас Другой сусветнай вайны, атрымаўшы 2 крыжы адметнага палёту ад ваенна-марскога флоту. Пасля ён вярнуўся на сярэдні захад. Цяпер мы мелі маладога чалавека, якому, верагодна, было 23 ці 24 гады у той час. Цікава тое, што ён вярнуўся на сярэдні захад і на самай справе мяняў працу на працягу кароткага ці не вельмі кароткага перыяду. Нарэшце ён стаў прадаўцом ужываных аўтамабіляў у дылерскім цэнтры Кадыляк у Сент-Луісе, штат Місуры. У 35 гадоў, падняўшыся па лесвіцы продажаў, ён спытаў у свайго начальніка, ці магу я пачаць бізнес па лізінгу аўтамабіляў з вамі. Начальнік сказаў, ну, калі ты паменшыш сваю зарплату на палову і здолееш. Гэта было 25 000 долараў, якія ён узяў у крэдыт. Мы можам стаць партнёрамі ў кампаніі па лізінгу аўтамабіляў. Такім чынам, мой сябар Джек пачаў у 35 гадоў у бізнесе па лізінгу аўтамабіляў, і ў яго было 7 аўтамабіляў. Справа ішла даволі павольна. На самай справе адно з таго, што ён рабіў, было тое, што, калі тэлефон званіў, ён дазваляў яму званіць 3 ці 4 разы, каб людзі думалі, што ён вельмі заняты адказам на іншыя званкі. І, вядома, гэта быў адзіны званок, які ён атрымліваў за дзень. Такім чынам, яго першае прадпрыемства было разумным, але не прасоўвалася далёка. І ў гэтым ёсць урок для ўсіх нас.
У 40 гадоў ён вырашыў, маючы 17 транспартных сродкаў, 17 аўтамабіляў, увайсці ў канкурэнцыю ў бізнесе пракату аўтамабіляў. Цяпер ён сутыкнуўся з кампаніямі Hertz, Avis, Nacional і іншымі, якія валодалі сотнямі тысяч аўтамабіляў у той час, як у яго было 17. І яго аўтамабілі не адрозніваліся ад іх. Я маю на увазе, ён купляў іх у General Motors і Ford або Chrysler, і ён не мог атрымаць пункты на аэрапортах. Гэтыя кампаніі ўжо іх заваявалі. Але ён быў вызначаны прапанаваць кліенту, можа быць, не іншы аўтамабіль, але больш дружалюбнае абслугоўванне, чым яны калі-небудзь бачылі. Таму ён заснаваў кампанію і назваў яе ў гонар авіяносца, з якога ён лётаў на Ціхім акіяне, што быў USS Enterprise. Ён памёр каля 1 года таму, 1,5 года. Але калі ён памёр, яго кампанія па пракаце аўтамабіляў, якая пачыналася з гэтых 17 аўтамабіляў, каштавала больш, чым Hertz, Avis і ўсе астатнія кампаніі па пракаце разам узятыя. Імя гэтага чалавека было Джек Тейлор і яго сын Эндзі Тейлор, які з'яўляецца маім добрым сябрам, кіруе кампаніяй зараз. У бізнесе удзельнічае таксама унук. Верагодна, будзе 4-е пакаленне. Гэты чалавек у Злучаных Штатах не вынайшаў штучны інтэлект. Відаецца, ён не зрабіў нічога такога, што як і спадарыня Б, прадаючы мэблю, кожны з нас мог бы увайсці ў гэтыя бізнесы. Але ён жыў па асноўным прынцыпе зачаравання сваіх кліентаў і працы з людзьмі, усталёўваючы з імі адносіны, каб яны, у сваю чаргу, жадалі дагадзіць кліентам. Ён не мог клапаціцца пра ўсе магчымасці пракату аўтамабіляў, але ён навучыўся праецыраваць свой вобраз, сваё стаўленне да блізкага і сваё жаданне стаць сябрам кожнага кліента. Ён здолеў ператварыць вельмі звычайныя аўтамабілі ў надзвычайны бізнес практычна з нічога, і гэта ілюструе некалькі пунктаў. Адзін з іх – гэта тое, што ты не абавязкова трапіш у мету з першага разу. Я маю на увазе бізнес па лізінгу аўтамабіляў. Ты ў асноўным канкурыраваў з коштам грошай для фінансавання транспартных сродкаў, і вельмі цяжка зачараваць кліента. Калі ты проста перадаеш яму аўтамабіль і кажаш яму дасылаць чек штомесяц на працягу 5 гадоў, і ты будзеш зноў там у той момант. Такім чынам, яго таленты у асноўным марнаваліся ў гэтым бізнесе. Але ў 40 гадоў з усім гэтым назапашаным вопытам ён знайшоў залаты ключ. Ён узяў вельмі звычайны бізнес і ператварыў яго ў абсалютна надзвычайную аперацыю, так жа як спадарыня Б, Роза Блюмкін, зрабіла з мэбляй. Ён не турбаваўся, ці федэральная рэзервовая сістэма збіраецца узмацняць ці аслабляць палітыку. Ён не турбаваўся, ці біржавы рынак падняўся, ці апусціўся учора. Ён не турбаваўся пра тое, што не мог змяніць, але ён турбаваўся, ён засяроджваўся на адзінай рэчы, якую мог змяніць, што было вопытам кліента. Я бачыў, што ён ухіліўся. Enterprise. Я паехаў у Фларыду, каб паспрабаваць пераканаць яго прадаць кампанію Berkshire, і ён быў дастаткова разумным, каб гэтага не рабіць. Верагодна, кошт кампаніі пачварылася з тых часоў, як я зрабіў тую візіт, але ён быў разумным настолькі, каб убачыць, што ён знойдзе гэты бізнес. Генры Форд, як ты павінен ведаць, пацярпеў няўдачу 2 разы, перш чым заснаваць кампанію Ford Motor у 1903 годзе. Я маю на увазе выпрабаване не ў тым, ці маеш ты лепшую бізнес-ідэю у свеце з першага разу. Выпрабаваны ў тым, ці працягваеш ты вучыцца, пакуль прасуваешся наперад, якія твае моцныя бакі і што ты можаш зрабіць для сваіх кліентаў, што можаш прынесці асаблівага на свята. І для гэтага табе патрэбна адукацыя, якую я ведаю, што ты атрымаў праз 10 000 малых бізнесаў. Але табе патрэбна сапраўднае жаданне дзень за днём зачароўваць кліента. Я ніколі не бачыў бізнесу, і я бачыў шмат бізнесаў.
але ніколи не бачив такого, який зачарував клієнта і не меў поспеху. Я маю на увазі тое, што ты жадаеш, гэта каб клієнт на наступны дзень, думаючы, я хочу узяць аўтамабіль на пракат або купіць мэблю. Што прыходзіць яму на розум? Ведаеш, гэта тое месца, дзе ён атрымаў выдатны вапыт. Я не ведаю, колькі заплаціў за гэтую гальштук на самай справе. Верагодна, хтосьці мне яе падарыў, але для мэтаў гэтай прамавы скажу, што не маю паняцця. Але тое, што я, ці кашуля, якую я апрануты. Іншыя рэчы, але я памятаю, як мяне сустракалі, калі я яе купляў. Я маю на увазе, ты хутка забудзеш цану, але ніколі не забудзеш, ці меў добры ці дрэнны вопыт з пакупкай, і табе будзе цяжка знайсці кагосьці, хто меў выдатны. Чароўны досвед пры куплі чаго-небудзь і не захоча вярнуцца. І гэтак жа, калі ўспамін звязаны з грубасцю, абыякавасцю ці чымсьці іншым, яны ніколі не вернуцца. І як уладальнік невялікага бізнесу і па меры таго, як ты расцэш, табе трэба не толькі быць здольным паказаць гэты інтарэс да дабрабыту людзей і зачароўваць іх самога, але трэба рабіць гэта праз іншых людзей. І ты не зможаш зрабіць гэта праз людзей, якія не адчуваюць, што да іх ставяцца справядліва, што іх меркаванні неналежным чынам разглядаюцца. Там у табе сапраўды трэба навучыцца множыцца праз іншых людзей. І я раю маладым, якія прыязджаюць у Амаху, у нас ёсць розныя групы. Сакрэт у тым. Вядома, у плане асабістага жыцця найбольш важнае рашэнне, якое ты можаш прыняць, якое ты прымеш, гэта выбар партнёра, якога большасць з вас, верагодна, міцмэ. І вельмі важна акружаць сябе людзьмі, якія лепш за цябе. Ты пойдзеш у кірунку людзей, з якімі ты звязваешся. Таму, калі ты пастаянна, я меў вялікае шанцаванне ў гэтым плане. Я маю на ўвазе, у мяне былі настаўнікі, сябры і партнёр, якія сапраўды былі лепшымі людзьмі, чым я. І у мяне хапіла здаровага сэнсу, каб вучыцца ў гэтых людзей, што жыццё паляпшаецца, калі ты павадзіш сябе лепш. Гэта заняло нейкі час. Таму я раю табе шукаць як партнёра ў бізнесе, партнёра ў жыцці, неважна, каго б то ні было, людзей, якія з'яўляюцца для цябе прыкладам, а не тых, каго ты думаеш, што трэба выпраўляць. І простыя правілы, як гэтыя: зачароўваць кліентаў, працаваць праз іншых людзей, звязвацца з людзьмі, якія павядуць цябе на лепшы шлях, чым той, які ты б выбраў сам. Гэтыя правілы павядуць цябе так далёка ў жыцці, што цяжка ў гэта паверыць. Я маю на ўвазе, яны прывялі Розу Блюмкін, якая не ведала ні аднага слова па-англійску, не ўмела чытаць і пісаць, і прывялі яе да бізнесу, які зараз каштуе 1 мільярд 500 мільёнаў долараў. І, дарэчы, не было укладзена ніякіх грошай з часу тых 2500 долараў. Гэта быў увесь капітал, укладзены ў Небраска Фьюрнішар Маркт. І я думаю, калі ты паглядзіш на Enterprise, я не ведаю іх фінансавыя кнігі так добра, але маё меркаванне такое, што вельмі мала ўласнага капіталу было дададзена ў Enterprise за гэтыя гады. Бізнес пабудаваўся сам. Таму я хочу сказаць вам, што я вельмі захапляюся гэтай групай. Калі я пазнаёміўся з групай доктара Мела 22 верасня, 8 гадоў таму, я быў уражаны. І я захапляюся людзьмі, якія робяць тое, што зрабілі вы. Вы працавалі ўпарта на сваіх працах і адначасова прынялі дадатковы выклік, сапраўды вельмі цяжкую працу, каб удасканаліць свае навыкі. 99% сканчаюць. Я маю на ўвазе, гэта уражальная статыстыка. І я гляджу на 2200 чалавек тут, да якіх я адчуваю павагу. Я заўсёды буду за вас. І магу сказаць лепшае яшчэ наперадзе. Дзякуй. Калі ты паглядзеў гэтае відэа да канца, напішы ў каментарах «Я даглядзеў да канца». Напішы гэта «Я даглядзеў да канца». Калі я ўбачу твой каментар, я буду выдаць, што ты паглядзеў відэа цалкам. І гэта пакажа, што ты настойлівы і цярплівы чалавек.
ты больш блізкі да паспеху, чим тыя, хто спыніўся на палаве відэа. Цяпер, думаю, ты хочаш яшчэ больш пашырыць свае віды праўда. На тваім екране зараз з'явіцца відэа, дзе я навучу цябе, як выйсці з беднасці і дасягнуць багацця за 6 месяцаў. Націсні і глядзі зараз.